Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І сёння ў мяне чарговы выпуск з госцем. Я пачала адбіраць сваіх гасцей па прыкмеце імені, і сёння ў мяне зноў сярожа. Гэта Сергей Макарэвіч, журналіст, краязнаўца, супрацоўнік выдавецтва Янушкевіч і проста чалавек, з якім мы даволі добра камунікуем. І сёння мы з ім пагаворым пра кніжкі, пра розныя кніжкі, пераважна пра... Хаця Сергей потым сам раскажа, пра якія кніжкі мы пагаворым. Спадзяюся, што вам будзе цікава. Прывітанне ўсім, хто нас слухае. Вось нарэшце дабраўся да Насты. Яна ўжо працяглы час мяне запрашала пагаварыць пра кніжкі, найперш пра кніжку Салі Руні «Нармальныя людзі». Я не ведаю, чаму менавіта мяне яна хацела. Таму што мы з табой пра гэтую кніжку перыядычна спрачаліся, і таму я падумала, што варта гэта вынесці па-за межы нейкіх нашых простых спрэчак, а зрабіць гэта падкастам, каб іншыя паслухалі. Ну так, але для мяне было пра пытанне, чаму я, як мне себе прадставіць, чаму менавіта я павінен пра гэта гаварыць, ці чаму мяне павінны пра гэта слухаць. Тым не менш, мы рашыліся на гэта, і мы паспрабуем пагаварыць нават крышку шырэй, чым пра раман Салі Руні, закрануць і іншыя кніжкі як з беларускай літаратуры, так і сусветнай. І калі выйшла кніжка Салі Руні па-беларуску, я прачытаў яе, і ў мяне адразу не было ніякіх пачуццяў адносна таго, ці спадабалася мне кніжка. Я не мог для сябе гэта зразумець. Але прайшоў невялікі адрэзак часу, я ўсё-такі вырашыў, што так, кніжка мне спадабалася. І я магу раіць яе чытаць іншым людзям. Бо калі кніжка мне не спадабалася, ці штосьці ў ёй ёсць такое, чаго я не хацеў бы у ёй бачыць, я ніколі яе не раю іншым. А гэту кніжку я магу параіць. Але адзін чытач всю мою тэорыю проста зарубіў на карню. Это Наста. Наколькі я ведаю, ёй гэта кніжка не спадабалася так, як мне, і яна, можа быць, нават не чытала б яе, калі б я не змушаў яе гэта зрабіць. Не тое, каб ты змушаў. Мне здаецца, што проста гэта такая кніжка, пра якую зараз гавораць паўсюль. Ну, не зараз, можа, магчыма, зараз і не гавораць, але быў пэўны працяглы перыяд, калі яна пераклалася на рускую мову, і калі пра яе гаварылі ўсе. І я падумала, што ну раз усе гавораць, чым я горш. І не тое, каб яна мне так ужо не спадабалася. Гэта кніжка, якую я таксама, я веду, каму яе раіць, я веду канкрэтную ёсць мэтавая аўдыторыя, амаль у кожнай кніжкі ёсць свая мэтавая аўдыторыя, і я, напрыклад, не мэтавая аўдыторыя гэтай кніжкі. Чаму? Кніга пра маладых, кніга пра наш час, і што не так? Ну, я не люблю чытаць кнігі пра адносіны, хаця ёсць такая тэорыя, што ўсе ў свеце кнігі гэта кнігі пра каханне, але мне не цікава, калі гэта стаіць на першым плане, калі гэта важна, і калі героі, людзі, якія паводзяць сябе не так, як я ў пэўных сітуацыях, яны мне не вельмі блізкія, таму што я б не так сябе паводзіла. І ввогуле трэба, можа, расказаць, пра што гэтая кніжка, каб людзі разумелі сутнасць, сюжэт. Да, давай паспрабуем, таму што не все, я думаю, слухачы паспелі прачытаць кніжку альбо паглядзець серыял па гэтай кнізе. Кніга, як Наста ўжо сказала, пра адносіны найперш маладых людзей. Гэта галоўныя героі кнігі Конал Уолтран і Мэріан Шэрыдан. Гэта пачатку кнігі гэта школьнікі, апошні год навучання ў школе, паспяховы малады чалавек, які ўсім падабаецца ў школе, ён займаецца спортам, і Мэріан паспяховая ў вучобе, яна вельмі разумная, але яна нікому не цікавая. Яна фактычна ўвесь час адна. І да таго ж у іх трошкі розныя сацыяльныя класы, таму што Конал з такой больш простай, не скажам, гэта бедная сям'я, яна не вельмі бедная, але такі факт, што маці Конала працуе прыбіральшчыцай у доме Мэріан, яна там прыбірае, і сын яе забірае пасля працы. І Конал з Мэріан, яны вучацца ў адным класе, яны кожны дзень бачацца. А акрамя гэтага Конал заязджае за сваю маці, калі яна прыбірае дом Шэрыданаў, і падчас адной з такіх сустрэч у іх завязваюцца адносіны, якія з боку Конала найперш зводзяцца да секса. А з боку Мэріан, як мы пасля ў кнізе будзем бачыць, не зусім ёй гэта патрэбна, толькі гэта, яна хоча чагосьці большага, і вот на гэтым супрацьлегласці гэтай кніга, в прынцыпе, і будуецца.
І вось гэта той момант, які мяне ўсю кнігу дзіка раздражняў, тое, што людзі не ўмеюць размаўляць паміж сабой, асабліва маладыя людзі. Іх ніхто гэтаму не вучыць, таму што калі ты, зараз гэта вельмі паўсюль шырока тлумачаць, што калі ў цябе ёсць нейкія патрэбы, калі ты чагосьці хочаш, проста пра гэта скажы. У цябе ёсць пэўныя жаданні, і ты павінна выконваць свае жаданні, калі, вядома ж, яны не выходзяць за межы крымінальнага кодексу Рэспублікі Беларусь. І вось дзяўчына, якая хоча чагосьці большага з хлопцам, там банальная рэч, узяць яго за руку ў школе. Яна не можа гэтага зрабіць, бо ёсць нейкія там сацыяльныя канструкты, якія ёй гэта не дазваляюць, а проста сказаць яму, што давай, можа, будзем чымсьці большым, яна чамусьці не можа. І вось мне гэта вельмі незразумела, і таму, магчыма, так цяжка мне было чытаць кніжку, мне пастаянна хацелася іх турнуць, казаць, што ж вы робіце, божа мой, проста пагаварыце. Вось ты расказваеш, чым цябе не зачапіла эта кніжка, чаму не зачапіла. А я бачу, што яна наадварот цябе зачапіла, выклікала эмоцыі, прынамсі па сабе ведаю, што калі кніга выклікае не толькі нейкія станоўчыя эмоцыі, а адмоўныя, хочацца там пінка пад зад даць камусьці з герояў, это значыць, што кніжка моя кніжка. Але рэагую на яе я не так, як мог бы на іншую кніжку. У любым выпадку гэта класна, калі кніга выклікае эмоцыі, бо дрэнная тая кніжка, якая эмоцыі не выклікае, ты прачытаў яе, ок, все, і не хочацца абмяркоўваць нічога, таму так. Таму я не кажу, што мне кніга гэтая не спадабалася, хутчэй проста героі аказаліся мне няблізкімі, але мне ёсць пра што з імі паспрачацца. Ты ў пачатку размовы сказала пра тое, што табе героі кнігі не блізкія іх паводзіны, а я калі чытаў эту кнігу, і пераносіў шмат якія іх учынкі на сябе тагачаснага. Выпускны клас, першыя гады вучобы ва ўніверсітэце, і штосьці я не мог зразумець, канечне, у іх паводзінах. Штосьці у мае тагачасныя часы было па-іншаму. А некаторыя рэчы я проста разумеў, што са мной адбывалася, калі не тое самае, то вельмі блізкае. Перажываў тыя самыя пачуцці у свае 17, 18, 20 гадоў. Вось гэтым кніжкамі я найперш зачапіла, таму што героі падобныя да цябе, ты з імі перажываеш пэўныя аднолькавыя моманты, і гэта незабываема ў кніжках. І мяне заўжды прыемна радавала вось у падобных кнігах замежных, трэба сказаць, што Салі Руні, яна ірландка, у замежных кнігах заўжды ў іх ёсць пэўная разняволенасць у паказе людзей такога ўзросту, здавалася, непаўнагадовых, і тое, што гэтыя людзі таксама, якія маюць пэўныя зносіны, якія маюць пэўныя пачуцці, бо калі чытаць нейкія творы нашых аўтараў, ведаю, расійскіх аўтараў постсавецкай прасторы, там такога не сустрэнеш, у іх максімум патрымацца за ручку, гэта той максімум, які нам могуць паказаць у кнізе, хаця, можа быць, у сучасным кіно ўжо лепш паказваюць адносіны падлеткаў. Не абавязкова суадносіць сябе з паводзінамі персанажаў, герояў галоўных, негалоўных, а можна паглядзець на сітуацыю такім чынам, што адбываецца вакол, які фон ўсёй кнігі. І напрыклад, нейкія рэаліі тагачасныя, ірландскія, яны на беларускі не ва ўсім падобныя, нават хутчэй больш не падобныя. І я на іх глядзеў, на тое, напрыклад, як школьнікі паводзяць сябе пасля заняткаў, што яны робяць, што яны там ужо як конал кіруюць машынай, свабодна ездзяць па гарадку, як яны вольны час бавяць, як яны збіраюцца праводзіць выпускны баль. У нас, прынамсі, у мяне все это было па-іншаму. І я глядзеў на гэтыя адрознасці і разважаў, а ці хацеў бы я патрапіць у такія рэаліі. Вот такі другі аспект. Адзін той, што я сачу за героямі, пераношу іх паводзіны на сябе, а другое гэта фон, это тое, што адбываецца, што яны робяць па-за галоўнай сюжэтнай лініі. І прымерваў на сябе. Для мяне такая гульня, такая забаўка, і это часта і ў іншых кнігах спрацоўвае. Вось таму, калі часта я чытаю падобныя кнігі ці гляджу серыялы, якіх зараз даволі шмат на гэтыя тэмы, можна успомніць серыял «Sex Education», я не магу ўявіць сабе такога ж у нашых рэаліях. Я проста не магу ўявіць, як школьнікі, мае аднакласнікі будуць абмяркоўваць такія рэчы, плаціць нейкаму чалавеку, каб ён ім дапамог у нейкіх сексуальных стасунках у старэйшых класах. Гэта, падаецца нейкім не вельмі натуральным для нашых шыротаў, але, можа быць, гэта наша праблема. У тым, што у нас трохі больш запаволена ідзе развіццё падлеткаў. І яны ж бачаць гэта ўсё ў серыялах, але чамусьці у нас адбываецца не так. Ты закранула
тэму як у нас, як у іх. І я вось тут просто не магу не адразу пераскочыць на іншую кніжку, якая у мінулым годзе яна ішла для мяне ў звязцы з кніжкай Салі Руні, калі я чакаў перакладу кніжкі «Нармальныя людзі». Я ведаў, што ўжо рыхтуецца выхад кнігі Евы Вайтоўскай «Гарэзлівы пацалунак». І вось я просто чакаў, калі я прачытаю адну і другую, і каб параўнаць, мне хацелася, ці будуць яны падобныя, што будзе не так, ці пра нас эта кніжка адна і другая. Вось, і зараз я хацеў бы пару слоў сказаць пра Еву Вайтоўскую, думаю, нас-то далучыцца, і вось тут якраз самы час выказацца, эта кніжка пра нас ці не пра нас, ці бачыш ты там сябе, сваё школьніцтва, ці не? Вось я нават бачу, тут можна сказаць так, што я бачу сябе ў кнізе «Гарэзлівы пацалунак», але хацелася бачыць сябе ў кнізе «Нармальныя людзі». Бо «Гарэзлівы пацалунак», калі караценька акрэсліць сюжэт, гэта ўсё ж такі больш дзіцячая кніга, не ў тым сэнсе, што она там для зусім малых. Гэта кніга, там галоўныя героі вучацца ў 11 класе, яны ўжо плануюць паступленне, здавалася б таксама, гэта сур'ёзны ўзрост, прыкладна такі ж, як у пачатку у нармальных людзей, у герояў, але іх цікавяць абсалютна іншыя рэчы, не такія, як персанажаў рамана Салі Руні. І там ёсць галоўная гераіня Соня Сінічка, якая такая даволі непаспяховая, яна вучыцца дрэнна, тыповая школьніца. І ёсць у іх у школе такі зорка школы Максім Статкевіч, ён з багатай сям'і, ён вельмі добра вучыцца, прычым без дапамогі бацькоў, ён проста сапраўды даволі разумны, але ён такі трохі надменны, ён нібыта вышэй за ўсіх, яму не вельмі цікава, што там гэтыя школьнікі робяць. І раптам яны аказваюцца ў адным доме, яны выпадкова так здараецца, што у сям'і, такая бяда ў сям'і Соні, што ў іх згарэў, ці як ён не згарэў, там выбухнуў газ у доме, і таму яны вымушаныя ехаць да сям'і Статкевічу, паколькі гэта там сябры яго бацькі. І яны вось трапляюць у адзін дом, і як разварочваюцца іх адносіны. І тут мы не сустрэнем абсалютна ніякіх ваганняў на тэму таго, што «Ой, мне хочацца, каб ён узяў мяне за руку, а вось мы з ім толькі спім». Тут гэтага няма, бо гэта кніжка, якую можна там даць дзіцёнку гадоў з 13, бо ў ёй абсалютна няма ніякіх такіх нейкіх забароненых з боку бацькоў тэму. Да, і гэта кніга, я б сказаў, вельмі стрыльная. Калі бацькі выбіраюць кнігу для сваіх дзяцей, для школьнікаў, то яны лёгка яе могуць купіць. Школьнік, выбіраючы сам кнігі, не заўжды, я б сказаў, сёння спыніцца на «Гарэзлівым пацалунку», калі ён пачне там штосьці чытаць, выхопліваць нейкія ўрыўкі. А для мяне вот гэты раман, я яго прачытаў вельмі хутка, ён добра напісаны. У гэтым, скажем, няма ніякіх закідаў аўтару. Але гэта раман, які я сёння могу сказаць, што я б не хацеў яго чытаць, калі б я ведаў, які ён унутры. Таму што это кніга, пры чытанні якой мне становіцца нейкавата, крышку сорамна за тое, што в этой кнізе няма ніякіх намёкаў на сексуальнае жыццё. Нават ніводнага намёку. І чаму мне сорамна? Таму што сапраўды маё школьніцтва, в прынцыпе, было такім, як яна напісана ў «Гарэзлівым пацалунку». І маё таксама. І мне не хочацца вяртацца ў той час, таму што ён для мяне ніякіх не выклікае эмоцый. Толькі вот сорам, што я быў такім, а не разняволеным, як у героя кнігі «Нармальныя людзі». Это вот Наста сказала такую рэч, якая мне добра упісваецца, скажем, у мае паводзіны. Нармальныя людзі – это тое, як бы ты хацеў бачыць сваё школьніцтва і студэнцкія гады. А «Гарэзлівы пацалунак» – это так, як у цябе было ў Беларусі. І яшчэ да таго ж, я не чула водгукаў, на жаль, ад падлеткаў ніякіх, бо не асабліва кантактую з падлеткамі, але я чула наконт «Гарэзлівага пацалунку» шмат водгукаў ад людзей майго ўзросту і старэйшых. І ўсе гэтыя людзі, яны з задавальненнем прачыталі гэтую кніжку, нават дарослыя, яны чыталі, я, напрыклад, чытала з захапленнем абсалютным, мяне там бамбіла ад паступкаў герояў, бо я разумела, што, магчыма, я сама ў дзяцінстве ў школьныя гады рабіла так жа, а цяпер я ўжо дарослая, ведаю, што як было б гэта зрабіць лепш, але все дзеці памыляюцца, і таму дарослыя чытаюць гэтую кніжку з такой ностальгіяй. Ім прыемна, што там шмат гадоў прайшло, я вось памятаю, як гэта ў мяне было, бо ў прынцыпе, я думаю, што ў савецкай школе ў іх таксама прыкладна такое ж было дзяцінства. З кнігай Евы Вайтоўскай, гэта псевданім Марыі Мартасевіч, у мяне такое ўражанне, што кніга, яна не для сучасных
подростков, не для сучасных школьников. Для меня эта книга – это твор про то, как авторка книги провела свой 11 класс у школе. Только додала крышку нейких сучасных реалий, да. Наколькі я ведаю, яна давала чытаць бета-рыдарам, школьнікам, і яны нейкія выказвалі заўвагі, але все роўна, думаю, школьнікі не выказалі всего, что яны хацелі. І эта книга вот для тых, кому там для пакалення міленіалаў таксама назваў бы 25+. 25 далёка там, ну, можа больш нават 20-25, да. Больш-менш памятаю школу сваю і падобныя рэаліі, але таксама мне здаецца, што у мяне вось школьныя гады гэта горшы час майго жыцця. Я б не хацела вяртацца ў свае школьныя гады, і гэта не звязана там з нейкімі адносінамі, гэта проста час, калі мне здавалася, што я паўсюль не на месцы. І што мне няма, у прынцыпе, месца, таму я вось сядзела, чытала кніжачкі, хаця, магчыма, таму што я чытала кніжачкі, мне там не было месца, бо я ведала нейкія іншыя светы. І таму гэтая кніга, гэта для мяне такі глыток паветра. Там, мне б хацелася, можа быць, апынуцца сярод герояў гэтай кніжкі, каб адчуць, як можа быць у школе нармальна. Калі ты адчуваеш сябе ў школе нармальна, а не так, што я памятаю толькі там 11-10 клас, гэта яшчэ больш-менш той час, які я б хацела вярнуць, але выключна там моманты падрыхтоўкі да універсітэту, калі там я хадзіла на алімпіяды, і гэта ўсё, што мяне цікавіла ў школьным жыцці, але адносіны з аднакласнікамі, я не камунікую ні з кім са сваіх аднакласнікаў, не бачыла іх, я апошні раз была ў школе на апошнім званку, я абсалютна не ўяўляю, чым займаюцца гэтыя людзі, і я не хачу нават уяўляць, таму што у мяне там не было блізкіх людзей. І таму, магчыма, я кожную кніжку пра школу, я вельмі люблю чытаць творы Андрэя Жвалеўскага і Евгеніі Пастэрнак пра школьныя гады, бо для мяне гэта прыклад таго, як у мяне магло б быць. І таму я з такім трохі са светлым сумам чытаю падобныя кніжкі, і таму я з задавальненнем чытала і «Гарэзлівы пацалунак» таксама. Дарэчы, ты вот вспомнила пра Андрэя Жвалеўскага і Евгенію Пастэрнак, а я вот не збіраўся пра гэта гаварыць, таму што забыў пра эту кніжку, а зараз помню, што выходзіла спачатку па-руску, а года паўтара назад па-беларуску іх раман пра школьнікаў «Сіямцы». Наколькі можна параўнаць, тут будзе вельмі карэктна, я думаю, параўнаць «Сіямцы» і «Гарэзлівы пацалунак». «Гарэзлівы пацалунак» — это 11 клас школы, «Сіямцы», калі не памыляюсь, это 9 ці 10 клас школы. 16 ці 15 гадоў, здаецца, персанажам. Я думаю, што параўнаць даволі карэктна, бо, прыкладна той жа ўзрост, тыя ж рэаліі, наша школа. Тым больш, што абедзве кніжкі, падзеі абедзвюх кніжак адбываюцца ў мінскіх школах. Так, і ў наш час. І мне здаецца, што нават «Сіямцы» мне спадабаліся нашмат менш за «Гарэзлівы пацалунак», але ў «Сіямцах» рэаліі такія даволі сучасныя. Я думаю, што гэтую кнігу падлеткам было б чытаць больш цікава, паколькі там такія вельмі прыемныя, знаёмыя ім сучасныя рэаліі, як ютуб-блогеры. Гэта два галоўныя героі, хлопчык і дзяўчынка, якія вядуць ютуб-канал, записваюць іх разам, яны там сядзяць у адным швэдары, яны нібыта сіямскія блізняты, і таму кніжка называецца «Сіямцы», але потым аказваецца, што паміж гэтым хлопцам дзяўчынай ёсць нешта больш, чым проста блог на ютубе, там пэўныя адносіны, але таксама гэтыя адносіны падаюцца вельмі рамантычна ўзнёсла і проста абсалютна без аніякіх намёкаў там моцных на цялеснасць, на нешта фізічнае. І гэта таксама трохі так напружвае ў такіх кніжках, таму што не зусім яно ўсё так. І таму, «Сіямцы», у прынцыпе, у мяне там было шмат прэтэнзій да «Сіямцаў». Гэтую кніжку я, в прынцыпе, не вельмі правіла падлеткам, але думаю, што, прынамсі, яна іх зацікавіць можа. Вось я ў «Сіямцах» бачу нейкае перагуканне з сённяшнім днём, там 5, колькі там гадоў выйшла першае выданне, можа быць, 4 гады 10 назад, але ўсё роўна гэта найбольш набліжаная да рэальнасці. Найбольш сучасная кніжка ў параўнанні, больш сучасная кніжка. Да, і чаго мне не хапіла ў «Гарэзлівым пацалунку», гэта нейкая дэструктыўнасць нейкай. Там героі аднойчы, каб вы разумелі, ідуць выпіць піва, гэты галоўны герой Максім Статкевіч, які такі разумнік, выдатнік, і ён вось всё, у строй дзе строй вырашыў і пайшоў, напляваўшы там на ўсе забароны бацькоў, пайшоў кудысьці ў клуб і выпіў піва. Гэта ўвесь узровень дэструкцыі ў гэтым творы. А у маім жыцці не было, конечно, чарнухі, але вот гэтай дэструктыўнасці было больш, значна больш. Яшчэ пра сучаснасць.
у кнігах пра падлеткаў, хочу сказаць, я вось 4-5 дзён таму закончыў глядзець другі сезон серыяла, які вот па-руску называецца «Родители года». Другі сезон серыяла сэнс у тым, што сям'я, тата, мама, сын старэйшы і дачка малодшая, як бы яны жывуць, і серыял пабудаваны на тым, што мы глядзім за гэтай сям'ёй, як яны жывуць. Куча праблем, асабліва ў паводзінах, як тата не можа стрымаць свой гнеў на дзяцей часта, як хлопчыку, якому 13 гадоў ён там уцякае з дому, бо ён не можа жыць в адной кватэры з бацькам. Вось. І там такі момант быў, які мне падаўся вельмі цікавым і з прывязкай да сённяшняга дня. Хлопчык бярэ ноутбук таты і забывае разлагініцца ў адной з сацыяльных сетак. І ўвечары тата бярэ ноутбук свой назад, бачыць, што не разлагініўся, і ён кажа жонцы, што «О, люк не выйшаў там». Маці кажа «Выйдзі за яго, не чытай». А ў гэты момант люк пачынае ўжо з іншага дэвайса перапісвацца ў сацыяльных сетцы. І бацька это ўсё бачыць. І ён замест того, каб разлагініцца, ён пачынае чытаць. Маці ім кажа «Выключы», ён чытае і бачыць, што люк прапануе свайму сябру купіць траўкі. Ім па 13 гадоў. Жывуць яны ў Лондоне. Это брытанскі серыял. І вось якая рэакцыя? Бацька, і он адразу я зараз пайду-ка яго падыму, ён уже спіць. Люлей наваляю. Да. А маці, постой, ты зрабіў неправільна, ты парушыў яго прыватную прастору і не трэба адразу штосьці вырашаць. Для мяне вот этот выпадак у гэтым серыяле, ён паказвае, што серыял зняты з прывязкай да сучасных падзей проста ва ўсім, у нейкіх дробязях, нюансах. Можна абысці тэму наркотыкаў, да? Просто яе не паказваць просто паводзіны бацькоў, дзяцей. Але яны это ўпісваюць, таму што для грамадства там брытанска, напэўна, гэта не тое, што тыпова, але гэта можа нейкая праблема, што вельмі рана пачынаюць ужываць наркотыкі. Тое самае мне хацелася бачыць у кнігах. Вот «Гарэзлівым пацалункам» мне гэтага не хапіла. Таму што гэта, калі я захачу пачытаць пра рэаліі 20-гадовай даўнасці, да, там 15-гадовай даўнасці, калі я заканчиваю школу, альбо паглядзець кіно, я возьму кнігі, напісаныя ў той час, напрыклад. А сёння я хочу чытаць пра сёння. І у нас такая праблема, мне здаецца, у аўтараў, што яны ведаюць, што гэтыя праблемы ёсць, але не пішуць пра гэта чамусьці. Бо мы ведаем, што ў нас ёсць у Беларусі праблема з наркотыкамі, такімі як спайсы, напрыклад. І зразумела, што не трэба пісаць там нейкія маралізатарскія трактаты, метадычкі па тым, як што рабіць, калі ваш сын ужывае спайсы, але, прынамсі, згадваць гэта ў творах. Вось, прынамсі, у Жвалеўскага і Пастарнак гэта было. У іх ёсць кніжка «Ахота на Васіліска», і гэта твор, у якім якраз згадваецца праблема наркотыку. Я ўжо даўно чытала, асабліва не памятаю сюжэт, але я памятаю, што там было даволі добра паказана пра тое, як сярод школьнікаў пачынаюць распаўсюджвацца наркотыкі, і гэта, як заўжды, усе творы, я вельмі раю чытаць вам Жвалеўскага і Пастарнак, бо іх творах няма нейкага маралізатарства. І гэта сапраўды творы, якія падабаюцца школьнікам, але, на жаль, не заўсёды падабаюцца бацькам. І вось яшчэ адна праблема, якую я ў сувязі з гэтым хачу закрануць. Вось ты казаў, што калі бацькі будуць выбіраць дзецям кніжку, то яны з большай верагоднасцю там выберуць больш просты гарэзлівы пацалунак. Але калі ў кнізе закранаецца ўжо нейкая сур'ёзная тэма, вельмі часта выдаўцы вымушаныя там ставіць узроставае абмежаванне 16-18+, і бацькі, калі яго бачаць, адразу думаюць, што ўсё, не, там нехта закурыў у адным моманце ў кнізе, больше я не буду даваць, бо абавязкова мой сын стане курыльшчыкам. Да, было вялікае пытанне, паколькі я спрычыніўся да выдання кнігі «Гарэзлівы пацалунак» Евы Вайтоўскай, і на вокладцы адзін з персонажаў трымае у зубах цыгарету. І быў такі закід з боку бацькоў: а што гэта такое? А чаму это так? Это ж кепска, там што вы тут пачынаеце падлеткавую кніжку, падлеткам прапагандуеце куренне. Вось, а для мяне гэта зусім не так. І я ведаю, што... Я нават не звярнула ўвагу на гэта. Я думаю, што школьнікі таксама, можа, не асабліва разглядалі. Але калі я рыхтавала аднойчы выпуск падкаста пра тое, чаму, якія ўзроставыя абмежаванні ставяцца, і расказвала вам пра гэта, то там былі такія пункты, што можна паказаць там то, як чалавек курыць, але пры гэтым гэтага героя ўсе вакол павінны абавязкова асуджаць. І там можна паказаць яшчэ нешта, там ужыванне якіх-небудзь там рэчываў забароненых, але ўсё гэта павінна асуджацца. Калі нехта кагосьці б'е, таксама ўсе вакол яго павінны асуджаць. І гэта вельмі дзіўна, бо мне здаецца, што ў нас некаторыя дзеці жывуць у
няпростых умовах якога-небудзь сямейнага гвалту, напрыклад, і бачыць все гэтыя рэчы, таму апісанне нейкай бойкі ў кнізе іх абсалютна не здзівіць. І яшчэ больш цікава, калі бацькі, якія самі пастаянна кураць, будуць выказваць нешта наконт таго, што, о боже мой, у вас цыгарэта на вокладцы. Ну да, трэба все-таки жыць сённяшнім днём, а не глядзець у мінулае. Все вельмі хутка змяняецца, дзеці растуць нашмат хутчэй, чым мы пра гэта думаем, чым нам здаецца. Таму трэба старацца быць у трендах, сачыць за тым, што зараз падабаецца дзецям, школьнікам. І у нас даволі шмат прасунутых бацькоў зараз у Беларусі, як мне здаецца, і можа аўтарам трэба трохі да іх падцягвацца, бо ёсць у Расіі такое цудоўнае выдавецтва «Самакат», якое абсалютна не баіцца выпускаць кнігі на нейкія забароненыя тэмы. У нас, на жаль, не так шмат выходзіць кніг на падобныя тэмы. Напрыклад, выходзіла кніга, здаецца, гэта выдавецтва «Коска» ўжо, супер кніга пра Біла з Болаю. Гэта гісторыя незвычайнай дзяўчынкі. Гэта дзяўчынка з аўтызмам, і гэта гісторыя такой, як з ёй жыве яе сям'я, такая прыгожая кніга вершаваная, дзе расказваецца, як это вачыма бацькоў, як бацькі глядзяць на сваё дзіця, і таксама ў яе ёсць брат, здаецца, і як гэты брат маленькі бачыць сваю сястру. І многія бацькі вельмі насцярожана ставяцца да падобных кніг. Вось у выдавецтве «Самакат» выходзяць кнігі пра вельмі важныя рэчы, такія як развод бацькоў. Я не магу уявіць сабе, каб у нас у Беларусі які-небудзь аўтар напісаў на поўным сур'ёзе такую кнігу, дзе пра развод бацькоў, але вось гэта было б вельмі важна. Напрыклад, калі я была маленькая, мае бацькі развяліся. Гэта абсалютна натуральная рэч, як бы ніякай трагедыі. Мне было 9 гадоў, і мне трэба было, каб нешта мне дапамагло з гэтым. А што магло мне дапамагчы ў той час? Толькі кніжкі, таму што я толькі іх і чытала. І тады мне ў рукі трапіла кніжка аўтара, прозвішча было Воскобойніков. Гэта была руская кніжка, і яна называлася кшталту «Утреннія прагулкі». Здаецца так, гэта гісторыя пра хлопчыка, у якога развяліся бацькі, і маці пачынае сустракацца з іншым мужчынам. І ён спачатку да яго насцярожана ставіцца, але потым яны даволі пасябравалі. І гэта савецкі твор на такую сур'ёзную тэму. І для мяне ў дзяцінстве гэта было, можна сказаць, такім выратаваннем. І зараз ёсць, я не вымаўлю прозвішча гэтага аўтара, таму што яно нямецкая, гісторыя пра Маўліну Шмідт. Гэта гісторыя дзяўчынкі, у якой таксама развяліся бацькі, яна, ёй цяжка з гэтым прымірыцца. Гэта таксама выдавецтва «Самакат». І ёй цяжка прымірыцца з тым, што вось бацькі разводзяцца, яны пераязджаюць з маці, і таму яна жыве ў нейкім сваім такім трохі выдуманым свеце, і вось такім чынам спраўляецца з гэтай, для маленькага дзіцёнка гэта, можна сказаць, такая трагедыя. І вось мне б хацелася, каб больш такіх твораў з'яўлялася. Але все яшчэ, колькі як працую ў кнігарні, часта прыходзяць бацькі, якія кажуць: «Не, нам такого не надо нам про смерть, пожалуйста, дайте нам какую-нибудь веселую, очень жизнерадостную книжку». Тады у нас есть цэлы пласт літаратуры, шэраг пісьменнікаў, якія ўжо умоўна 60+, якія пачынаюць, чым старэйшымі становяцца, часта тым больш пачынаюць пісаць пра сваё дзяцінства, пра падлеткавасць. І думаюць, што так жа жывуць сучасныя падлеткі. Да, і яны часам сустракаеш нейкія анонсы, нейкія вытрымкі з іх інтэрв'ю з такіх аўтараў, і як яны пафасна кажуць пра свае творы, што гэта зараз все будуць чытаць. Але дастаткова зайсці ў бібліятэку, узяць падобныя кнігі, а я ў адной раённай бібліятэцы рабіў гэта не спецыяльна, але што траплялася, браў. І паглядзець па колькасці прачытанняў. Это вельмі сумна все. Там за год можа эта кніжка ні разу не быць узятая на абанеменце. Неяк мы пачалі... Мы абмяркоўваем важныя тэмы, якія ў кнігах сустракаюцца, як яны апісваюцца ў замежных аўтараў, у сучасных, і наколькі адрозніваецца літаратура ў розных краінах, і якія тэмы ў ёй паказваюцца ў дзіцячых кніжках. У нас ёсць беларускіх аўтараў вельмі класны дзіцячы аўтар. Гэта Валерый Гапеў, якога я люблю бязмежна, і тое, што ён робіць для дзяцей і для дарослых. І ў яго ёсць падлеткавыя кнігі, у якіх акурат закранаюцца тэмы такія, можна сказаць, сексуальных паводзінаў, таму што ёсць там творы, у якіх паказваецца, як гэта насамрэч у нас ёсць, калі там хлопец падкідвае дзяўчыне ў торбу прэзерватыў, і потым усе з яе смяюцца. І гэта абсалютна натуральная рэч, якая магла адбыцца ў маім дзяцінстве. І вось гэта ўсё паказвае чарговы раз на тое, наколькі ў нас узровень вось гэтага sex education даволі нізкі ў школах. Але таму што
калі наша школа цяпер будзе яшчэ больш страшна, калі наша школа цяпер возьмецца за гэтую сексуальную адукацыю, таму што гэта будзе ўсё як у Савецкім Саюзе. Бо я як вспомню, нам у школе часам паказвалі такія фільмы там пра шкоду абортаў, што-небудзь такое, гэта ўсіх дзяўчат заводзілі ў адзін кабінет, уключалі ім відэа, дзе паказвалі, як аборт адбываецца. Гэта просто дзіч нейкая, і там паказвалі, як гэтага дзіцёнка там нейкімі спецыяльнымі апаратамі. Ой, некаторыя дзяўчаты з майго класа, не вытрымлівалі, яны просто выбегалі з зала, таму што гэта было вельмі дрэнна. І яны такім спосабам хацелі, як гэта сказаць, абараніць іх ад полавага жыцця ранняга, ці што вось яны хацелі гэтым ролікам паказаць. Я так і не зразумела, і таму я думаю, што ў нас пакуль у школах працуюць жанчыны, якія маюць вось гэтае савецкае выхаванне, не будзе ў нас добрых урокаў такога кшталту. Але пісьменнікі, у іх руках все магчымасці змяніць гэта ўсё і паказваць хаця б у кніжках гэтыя тэмы без маралізатарства і так прыстойна. Ну да, і тады трэба мяняць не толькі жанчыны, якія працуюць па савецкай сістэме адукацыі ў галаве у школах, а трэба мяняць і шмат такіх цэлае міністэрства. Трэба мяняць пісьменнікаў тады, да. Да, это, конечно. Просто многія сапраўды сучасныя кніжкі, там, дзіцячыя, што ты казаў, са страшнымі анатацыямі. У папярэднім выпуску я вам расказвала пра кніжку, як Зубраня наведала, дзе героі размаўляюць так, як, магчыма, я не ведаю, хаця, можа быць, у савецкі час школьнікі таксама так не размаўлялі, нейкім абсалютным канцелярытам, калі яны ўжываюць такія канструкцыі штампаваныя, якімі людзі дарослыя не гавораць нават у нейкай там камунікацыі афіцыйнай, не размаўляюць так людзі, як у яго ў кнізе размаўляюць персанажы. Таму гэта ўсё вельмі сумна. Вельмі такі песімістычны абарот ужыла наша размова, а я хачу зараз параіць кнігу, якую я прачытаў фактычна адразу пасля рамана «Нармальныя людзі» Салі Руні. Яна выпадкова мне трапілася ў анонсах, яна кніжка не новая, гэта па-руску, у рускім перакладзе она называецца «Хорошо быть тихоней». Аўтар Стывен Чбоскі. Я глядзела фільм, і мне вельмі не спадабалася. Я ўжо нават не памятаю сюжэт, але я памятаю, што мне вельмі не спадабалася. Я не паглядзеў фільм. Так склалася, што проста адкладваў, і вот чым мне закранула кніга? Яна напісана ў 1999 годзе, але рэаліі, наколькі памятаю, там 91-92 гады. Школа, галоўны герой — это хлопчык, імя якого Чарлі, падлетак інтраверт, вучыцца ён там, можа быць, наш 8-9 клас, не ўпэўнены ў сабе, у яго праблемы нейкія ў камунікацыі з наваколлем. І ён дзесьці чуе у нейкай размове чужой, што ёсць хлопчык, школьнік са старэйшых класаў, які меў магчымасці у сваім узросце заняцца сексам з дзяўчатамі, але ён гэтым не скарыстаўся, для яго гэта нейка не была самамэтай. І ён з імі проста праводзіў час у размовах. І гэтага Чарлі так уразіла, што ён здабывае яго адрас, пачынае пісаць яму лісты. І у якіх расказвае пра свае адчуванні, пра свае ўчынкі. І з гэтых лістоў складваецца цэлая гісторыя. У лістах ён не пазначае свой зваротны адрас, таму ён не атрымлівае ніякіх адказаў з нейкімі парадамі, а ён чыста такая тэрапія. Ён все вылівае. Эта кніга, скажем, напісана даўно, яна не сучасная, але наколькі мне было кайфово, просто я нават не чытаў, я слухаў. Таму што там вот эта праблема внутренних переживаний, внутренний свет подлетка. У нас, здаецца, нават не памылюсь, калі скажу, да сёння вялікая бяда з гэтым, што дзеці не хочуць альбо не хочуць паказваць, што ў іх унутры бацькам. Альбо калі паказваюць, бацькі не гатовыя рэагаваць неяк належным чынам. Все гэта зводзіцца да такого несур'ёзнага, што... Часам мне ввогуле здаецца, што бацькі, людзі, калі вырастаюць, калі становяцца бацькамі, у іх там нейкі пласт памяці адцякаецца, яны забываюць пра то, як гэта быць падлеткам, як быць дзіцем, і яны не памятаюць, якія праблемы іх хвалявалі ў гэты час. І чамусьці яны несур'ёзна ставяцца да праблемаў дзяцей. Гэта мяне вельмі хвалюе, паколькі ў мяне няма дзяцей. Я не магу сказаць, як гэта адбываецца, але я разумею школьніка. У мяне ёсць малодшы брат, яму 12 гадоў, і калі ён мне расказвае там нейкія свае перажыванні, я абсалютна яго разумею і магу яму нешта параіць, бо я ўсё яшчэ памятаю, як гэта быць такога ж узросту. Так, а часам гэтыя бацькі можа
так робяць, таму што самі не атрымалі ніякай падтрымкі, яны лічаць, што так і павінна. Я неяк выжыў, я вырас, да, стаў чалавекам, і от ён стане. Ну, як мой бацька, ён кажа, што мне ў дзяцінстве ніхто не дапамагаў, я там сам вазіўся, бабуля, там моя, ягоная маці не дапамагала, і Таму звярніце ўвагу на гэту кніжку, калі вы бацькі, прачытайце самі, пасля можаце параіць сваім дзецям. Калі у вас няма дзяцей, проста прачытайце яе. Вельмі цікавая кніжка. Яна, дарэчы, 18+, так што... 18+, я думаю, стаіць з-за таго, што там падымаецца яшчэ тэма гомасексуалізму. Адзін з сяброў, Чарлі, ён прызнаецца, што ў яго ёсць, ён закаханы ў хлопчыка. І цікава, што на гэтай кнізе напісана, што гэта раман взраслення в лучшых традыцыях над пропасцю варжы. Закончым на Чбоскі і плавно пераходзім да Селінджера. Таму што Селінджер звязаны не толькі з кніжкай «Хорошо быць ціхоня», але і з нармальнымі людзьмі. Салі Руні, вот все-таки пачыналі з Салі Руні, я думаю, мы зараз яе закончым, але перад гэтым пра Селінджера. Кнігу Салі Руні прасоўвалі пад дэвізам, пад слоганам «Селінджер для міленіялаў». Я паколькі не быў знаёмы з творчасцю Селінджера, для мяне это так адклалася, што трэба чытаць Селінджера. Прачытаю «Нормальныя людзі», трэба неяк взяцца за Селінджера. Раман над прорвай у жыцця. Я яго купіў, але все так адкладвалася. І толькі недавно, тыдні 3 таму, я адолеў гэты раман. Майго захаплення тут не будзе. Просто ты ўжо стары для такіх кніжак. Ну, я не ведаю, чаму яе прасоўвалі як Селінджер для міленіялаў. Тут да Селінджера вельмі далёка ці, яны цяпер усе кніжкі, якія там з падлеткамі, нейкі працэс сталення адбываецца ў падлетка, яны ўжо усе гэтыя кніжкі запісваюць у Селінджера, але як вялікі прыхільнік гэтага рамана Селінджера магу сказаць, што той факт, што вам падабаецца Селінджер, абсалютна не факт, што вам спадабаецца Руні і наадварот. Яны паміж сабой абсалютна ніяк не звязаны. Не ведаю. Трэба, можа, пачытаць нейкі артыкул, дзе людзі канкрэтна тлумачаць, чаму гэта так, але я не бачу падабенства абсалютна. Я думаю, гэта быў маркетинговый слоган, такі прыдуманы, які не выпіраецца ні на які. Гэта проста можа быць такая агульная рэч, што Конал і Мэрыан у нармальных людзях таксама праходзіць пэўны працэс сталення, калі Мэрыан, напрыклад, разумее, што ёй трэба нешта большае, чым вось гэта іхныя фізічныя стасункі, ёй трэба больш высокі рамантычны ўзровень таксама, каб закранаўся. І над прорвай у жыцці герой таксама праходзіць пэўны працэс сталення, але гэта розныя працэсы, яны на розных падставах адбываюцца, і так што я думаю, што так, это нічога больш за маркетинг. Я вось скажу, што чаму мяне кніжка не ўразіла, а ты тады паспрабуеш давесці, чаму я не маю рацыю. Селінджер падняў вельмі актуальнае пытанне, якое вот і да сёння прайшло больш за паўстагоддзя, значна 70 гадоў. І яна это сталенне падлеткаў. Пераход гэтых вот з стану юнакоў, ці там падлеткаў у юнакі, з юнака ўжо у дарослае жыццё. І невырашальнае пытанне, як это павінна адбывацца, каб гэты працэс прайшоў неяк без болю, натуральна, бо яны нібыта пераскокваюць з дзяцінства, з юнацтва ў старэйшыя гады, але ім яшчэ не патлумачылі, як быць дарослымі. Яны не вельмі хочуць ужо быць дарослымі. Так, яны не разумеюць, што ўвогуле павінна адбывацца. Яны адчуваюць нейкія змены, але не ведаюць, як з імі перажываць вот этот час. Вось. І да, тэма актуальная была тады, актуальная сёння. Але для мяне эта кніжка вот засталася у пачатку, там, у сярэдзіне, не у пачатку, у сярэдзіне 20-го стагоддзя. Вот яна там захрасла, яна і все. Вот это не кніга для 21-го стагоддзя, тому што мне так здаецца, для мяне, прынамсі, форма, у якой Селінджер перадае, у якой ён запакаваў свой раман, як ён перадае перажыванні галоўнага героя, яны не сучасныя. І мне было не надо цікава чытаць. Я адкладваў двойчы, кніжка невялікая, але я, можа, прачытаўшы там траціну кніжкі, адклаў нейкі час, на пару тыдняў нават, пасля зноў вярнуўся. І так вот мучыўся, бо хацеў дачытаць і зразумець, што будзе ў канцы, за што кнігу я павінен сёння
лічыць там топавай топе 100. Я ведаю, што людзі, якія прачыталі раман Селінджера, дзеляцца на дзве катэгорыі. Гэта людзі, якія, вось як ты кажаш, што не зразумелі, чаму, і гэта пераважна людзі, якія чыталі яе не ў тым узросце, у якім знаходзіцца герой. Ці проста нейк вось так яны гэта ўспрынялі. А ёсць людзі такія, як я, якія, магчыма, прачыталі гэту кнігу ў патрэбны час. Таму што я чытала яе, калі была такога ж узросту, як і герой, і мяне хвалявалі тыя ж самыя праблемы. Можа быць, таму яна мне настолькі зайшла, бо яна мне была блізкай. Я адчула вось нейкае, можна сказаць, пафасна адзінства з гэтым героем, і я разумела, што ўсё пройдзе, ўсё будзе добра. І ў мяне ёсць такі чалавек, які мяне разумее, які мяне падтрымае, няхай гэта і Холдэн Колфілд, герой гэтай кніжкі. Я не кажу, што гэта той раман, які... Я не люблю гэтыя пафасныя штукі, там 100 кніг, які павінен прачытаць кожны, там лепшыя кнігі ў свеце. Для кожнага гэта свая кніга, кагосьці, можа быць, шантарам там уразіў настолькі, што чалавек вырашыў змяніць сваё жыццё, з'ехаць у Індыю, стаць злачынцам і ўсё такое. Вось. Але для мяне Селінджер быў тым чалавекам, які не той, каб патлумачыў, як жыць, але патлумачыў, што гэта нармальна адчуваць тое, што я адчуваю, і што гэта абсалютна нармальна, і ўсё будзе добра. Таму яна для мяне была тэрапеўтычная ў тым узросце. Я вось... У мяне пытанне ёсць да кніжкі Селінджера сёння, але мне было цікава крышку паглыбіцца ў нейкія дэталі стварэння кнігі, у біяграфію Селінджера. І вот я быў уражаны, што кніга выйшла ў 1951 годзе. Это 70 гадоў назад, а пачала публікавацца як твор з працягам, публікацыя з працягам яшчэ ў 45-46 годах. Эта кніга часткова была апублікавана. І мне ў галаве не ўкладваецца, як тады такую кнігу, па сутнасці, гэта у той час Злучаныя Штаты яшчэ заставаліся кансерватыўнай краінай у шмат якіх пытаннях. І такая кніга была апублікавана ў той час яшчэ. Вот мне не ўкладваецца, што як гэта магло адбыцца, як дапусціла публіка, не публіка, як дапусцілі людзі, як яны спрынялі ўвогуле эту кнігу. Бо вот, напрыклад, я прачытаў раман Стывена Кінга 11.22.63, і ён апісвае рэаліі, настаўніцкія рэаліі пачатка 1960-61 гады, і там некалькі разоў всплывае паміж настаўнікамі это кніга Селінджера абмеркавання. І это ўжо 60-61 гады, яны яшчэ у рамане Кінга яны не могуць прыняць эту кнігу. І частка настаўнікаў маладзейшых, яны яшчэ як бы окей, добрая кніга, можна пачытаць, а больш старэйшае пакаленне кажа, што это спаліць эту там умоўна кнігу, там нельга дапускаць да школьнікаў этой кнігі. І для мяне вот дзіўна, як яна так рана з'явілася магла. Вось мне здаецца, калі сучасная школьная настаўніца, якая-небудзь такая тыповая жанчына савецкага выхавання прачытае кнігу «Нармальныя людзі», яна таксама скажа, вы што, ні ў якім выпадку спаліце гэтую кнігу, ні ў якім выпадку маім школьнікам я не дам гэтую кнігу. Просто часы змяняюцца, але ў нас праблемы застаюцца тыя, што праблема неразумення паміж пакаленнямі, і таму... гэтая кніга мусіла... А колькі было гадоў Селінджеру, калі ён напісаў? Ён таксама быў не стары. Так, Просто Селінджер увогуле... 40. Ён увогуле быў яго даволі цікавая біяграфія. Вельмі раю вам пачытаць пра тое, як Селінджер... Гэта быў адзіны яго навядомы твор з большага, потым ён напісаў яшчэ некалькі твораў, а потым ён проста з'ехаў куды у лес, у домік і перастаў друкавацца. Ён пісаў, але яму ўжо не трэба было друкавацца, нешта камусьці даказваць. І гэта ўвогуле вельмі цікавы пісьменнік. Яго там былі яшчэ пасля, ён быў на вайне, на якой ён быў вайне, на другой сусветнай. Праз гэта у яго былі пэўныя праблемы, бо ён тады развёўся з жонкай, кінуў яе, сышоў кудысьці ў гэтыя лясы і там працягваў жыць. І я была так і здзіўлена, калі я прачытала гэты твор, а потым я зразумела, што Селінджер памёр у 2010 годзе. І я зразумела, што, а пісьменнік яшчэ жывы. І гэта так крута, бо я прачытала раней за 2010 у школе, і для мяне гэта было вельмі незвычайна. Што мне здавалася, што ён такі супер класічны, супер стары, але вось ён яшчэ жыве са мной у адным пакаленні, і гэта вельмі дзіўна. Да, для мяне это было там ледзь не шокам, калі я даведаўся ўжо, што ён памёр у 2010 годзе. Это год, калі я заканчиваў універсітэт,
Я вось школу скончыла акурат. А я лічу, што Селінджер это таксама такі класік 20-го стагоддзя, які там і памёр з Хемінгуэем у нейкія 60-е гады. Не, это было не так. Таму што ніхто пра яго не ведаў, ён шмат гадоў жыў гэтым. Ён самотнікам быў, ён закрыўся ад свету, ён не дазваляў друкаваць свае кнігі. Ён пісаў і нічога не друкаваў і проста жыў сам, проста мара жыцця майго. Зачыніцца дзе-небудзь у лесе і ўсё, сядзець і пісаць кніжкі. Ну, але насамрэч там у чалавека былі пэўныя праблемы, але разам з тым, то, што ён паспеў напісаць тое, што надрукавалі, гэта тое, што засталося ў літаратуры, і цяпер я думаю, што ёсць падлеткі, якія чытаюць гэтую кнігу і, магчыма, адкрываюць сябе праз гэтую кнігу. Ну, нягледзячы на маю такую, не ведаю, як сказаць, не любоў, а маё незахапленне раманам Селінджера, дастаткова паглядзець, што яго увесь час перавыдаюць. Ну, што мы можам глядзець, найперш, суседні расійскі рынак, увесь час ён перавыдаецца. Это значыць, што ёсць попыт. Бо раман, які б не чыталі, не пакупалі да сёння, яго б так часта не друкавалі. Таму вы можаце набыць, пачытаць і скласці сваё ўражанне пра эту кнігу. Я думаю, вот мы так пачалі з нармальных людзей, і Салі Руні хацелася напрыканцы сказаць штосьці глыбокае пра эту кнігу і захвоціць вас таксама і прачытаць, і нічого не прыходзіць у галаву, таму не слухайце мяне. І сёння вось мы тут нагаварылі пра многія кнігі, якія вельмі важныя кнігі падлеткавыя, дзіцячыя, бо мне здаецца, гэта такі час, калі фарміруецца асоба, і вельмі важна, якія кнігі дзеці чытаюць у гэты час, бо гэты час такога бунтарства ў многіх, як я памятаю па сабе, і мне ў гэты час трапляліся выключна цудоўныя кнігі, якія, можа быць, у многім сфарміравалі мой густ. Не скажу, што ён ідэальны, але, прынамсі, філалагічнае навучанне дапамагло яшчэ гэтаму. Але я думаю, што калі вы хочаце, каб вашыя дзеці чыталі нейкія добрыя кнігі, то, па-першае, паказвайце ім свой прыклад. І не бойцеся даваць ім нейкую кнігу там з пазнакай 18+. У любым выпадку вы ж можаце самі яе прачытаць перад тым, як даць дзецям, і, не ведаю, можа вырваць некаторыя старонкі, якія вам не падабаюцца, але не трэба іх абмяжоўваць. Дзеці самі разбяруцца, што лепш, што горш, і калі яны захочуць нешта зрабіць, то вы іх не спыніце тым, што вы ім кніжку не дасцё. Вось, таму, калі вас зацікавіла нейкая кніжка з таго, пра што мы сёння гаварылі, то ўсе гэтыя кнігі будуць у апісанні да выпуска. Я хачу падзякаваць Сергею за тое, што ён прыйшоў са мной тут паспрачацца. Я думала, што мы будзем моцна спрачацца, але мы дарослыя людзі. Сергей, можа, ты хочаш чагосьці дадаць? Я хацеў рэмарачку зрабіць, што пра узроставае абмежаванне на кнігах 18+, 12+. Як чалавек, які працуе ў выдавецтве і ведае, як гэта робіцца. Ёсць пэўная сістэма, крытэрыі пэўныя, але яны не заўжды адпавядаюць таму, як гэта ўспрымаюць бацькі. 18+, это, умоўна, можа быць там, нехорошее слово. Там могуць быць сексуальныя сцэны. Але это не значит, что это книжка порнографічная, што там мацюкі адны паўсюль. Таму тут трэба па-іншаму крышку да гэтага ставіцца. Але вот моя ремарка была ў тым, што якое кіно вы паказваеце сваім дзецям? Якія фільмы, серыялы вы дазваляеце ім глядзець? Па-мойму, зараз, з таго, што я бачу на стрымінговых платформах, ёсць, канешне, фільмы для сямейныя, для дзяцей там 0+, 6+. Але большасць сучасных фільмаў, ужо дарослых, яны 16+, 18+. Глядзяць жа дзеці, мсціцелей. І яны не ідуць забіваць пасля гэтага сваіх сяброў са школы. Таму не трэба забараняць кніжкі. Кніжка так не пераверне іх галаву, свядомасць. Як серыял, таму так, я думаю, гэта класная рэмарка. Вось, таму чытайце кніжкі, слухайце падкаст Насты. Калі самім складана разабрацца ў кніжках, Наста будзе вам штосьці падказваць. Я спадзяюся, што мы яшчэ сустрэнемся з Сергеем у рамках гэтага падкасту. І, дарэчы, калі вас завуць Сергей, вы таксама можаце напісаць, можа быць, я вас запрашу наступным госцем. І адразу пішыце топ-10 кніжак, якія вас уразілі ў жыцці, і Наста каб мы маглі распрачацца. Так. Дзякую вам, што слухалі нас.
Паўтаруся, што ўсё, што было цікавага, будзе ў апісанні да гэтага выпуску. Вы можете знайсці кніжкі, некаторыя ўсё яшчэ можна купіць. Напрыклад, Салі Руні можна купіць, «Гарэзлівы пацалунак» можна купіць, «Ямцаў» таксама можна купіць, калі раптам вас зацікавіла. Вось. Таму дзякую вам за ўвагу. З вами была Наста, з вами быў Сергей і падкаст «Біл Лід». Да сустрэчы. Дзякуй за ўвагу.